час і вічності усі льоси. Мяне ж чакає мноство справ, на усё одно життя ти дав мне. Глядиш на нас з небес вишень, тобі докладно всё відомо. Скажи, чому так сёння есть, что можно только сесть и плакать? Глядишь на нас с небес вышень, тобі докладно всё відомо. Скажи, чому так сёння есть, что можно только сесть и плакать? Чому мяне до неба брам ведеш завілими шляхами і випробовуєш устяж святим зробить нібито хочеш? Хоть я не скаржуся на лёс і не живлю души ненависть, себе насуперек кажу, ти ведаєш, що робиш, Пане. Хоть я не скаржуся на лёс і не живлю души ненависть, собі насуперек кажу, ти ведаєш, що робиш, Пане. Ти нам створив Едемський рай і вічний рай, що на небесах, а ми створяем пекло тут, бо кожний хоче статься Богом. Хоть я не скаржуся на лёс і з провідом твоїм згаджаюсь, собі насуперек кажу, ти ведаєш, що робиш, Пане. Хоть я не скаржуся на лёс і з провідом твоїм згаджаюсь, собі насуперек кажу, ти ведаєш, що робиш, Пане. Бог милосердний, і Он кличе нас і спосилає милості час, каб наші душі стали чистей. Іди, іди хутчей, грех спині і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Panie, daj померлым wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoje światło. Гэтымі словамі малітвай пачынаем святую мшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб задосіць нашыя супольныя малітвы за тых, хто дарагі нашаму сэрцу, а хто папярэдзіў нас над небеснай айчынай. І падчас гэтай імшы складковай будзем маліцца за Вайшнаровіч Яўгена, Адамовіч Марыя Францішак у 32-ю гадавіну смерці, за сям'ю Кураловіч, Ігнат Браніслаў, Марыя, Мар'ян Мураўскі, Ян Гелена, памерла сям'і Шлюха, Петровіч, Вінцентина Бальцевіч, Гелена Бірыч, сям'і Міндзюк Шиманських, Яцукевич, Юшнарских, Антонович, Загавалка, Даленчинских, Алена Герман, Надея Мария Владимир семьи Войнюш, Пелагия Виктор, Генрик, Михал семьи Клуйша, Бралковский Стефан 10-я годовина смерти, Скороль Анна, семья Пашень, Вероника Янина, померлая, Шумский Михал 30-я годовина смерти, Кристина Ирина, Виктор Безукович, померлая семьи Хиневич, Рамуальд, Кристина 13-я годовина смерти, Иван 6-й месяц по смерти, померлая семьи Жданович, Александр и за усіх померлой семьи Заблоцких, Дмитрий, Язель, з родины Ягело, Валентина Станислава 4-й месяц по смерти, померлая семьи Панчошка, Петр 10 месяцев по смерти, Тереса Леонарда Анджей, семьи Тарнацких, Янина Франтишек, померлая семьи Храпицких, Ян Леонарда, Остик Генрик, 6-я годовина смерти, Ирина Владислава Владислав, померлая Ян, померла з родин Акушка, Карчевских, Забинских, Ивашкевич Мария, Юзов Завадский, Игнатович Станислав, Сличинский Генрик, Станислав Жданович Галена Жигала, померла Роман Констанция, семьи Маркун, Леонардо Юзов, семьи Лянковских, Владимир Кузьменко, Авиза Леокадья, померла семьи Кострица Юревич, Суровец Янина Подгайская, Наталья, семьи Шукилович Зофья, Станислав Байдан, Ян Шукилович, Виктор Федорович, Дмитрий Островко і за усе душі в чистю терпячыя, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Христа, яны з радасцю маглі ўвайсці ў брамы неба. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры,
помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечный Боже, Ты учинил, что Твой единородный Сын перемог смерть и взошел на небо. Учини Твоих слухов, удельника Его перемоги над смертью, каб яны могли вечно бачить Тебе, Своего Створителя и Збавцу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Быття. Убачив пан, що великое зло людей на землі, і що усе задуми серцев їхніх увесь час скерованы тільки на зло. І пошкодовав пан, що створив чоловіка на землі, і засмутилося ягонное серце. І сказав пан: «Я сотру з поверхні землі чоловіка, якого створив. Як чоловіка, так і живел, паўзунов і птушек небесних, бо шкода мне, что я створив їх». Тільки Ной знайшов ласку у очах пана, і пан сказав Ною: «Увойди ти і увесь дом твой на ковчег, бо я убачив, що один ти справедливий передо мною серед гэтага поколения. З усіх чистих живел возьми по 7 пар самцов і самок, з нечистих живел по 2 пары самцов і самок, а з птушек небесных по 7 пар самцов і самок, каб заховалися їх потомство для усей землі. Бо праз 7 дзён я спошлю на землю дождь на 40 дзён і 40 ночей, і сотру з поверхні землі кожную живую істоту, якую створив я». Ной зрабіў усё, што загадаў яму пан. І праз 7 дзён воды потопу хлынулі на землю. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан благословляє свой народ спокоєм. Пан благословляє свой народ спокоем. Отдайте Пану сыны Божия, отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Ягонному, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляє свой народ спокоем. Голос Пана понад водами, Пан над водами великими, голос Пана моцный, голос Пана полный величи. Пан благословляє свой народ спокоем. Загучав Бог величи, і кожне у святині Ягонной кажа хвала. Пан пробивав над потопом, Пан як володар тривать буде вечно. Пан
прийдем до Яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час вучні Єзуса забыліся ўзяць хлеба і мелі з сабой у чаўне толькі адзін бохан хлеба. Тады Езус загадаў ім: глядзіце, сцеражыце закваскі фарысейскай і закваскі Ірада. А яны разважалі між сабою, што не маюць хлеба. Пазнаўшы гэта, Езус сказаў ім: чаму разважаеце, што не маеце хлеба? Няўжо не заўважаеце і не разумееце? Ці яшчэ затвярдзелыя сэрцы вашы? Маце вочы і не бачыце, маеце вушы і не чуеце. Ці не памятаеце, калі я разламаў 5 хлябоў на 5000, колькі поўных кашоў рэштак сабралі вы? Яны адказалі яму: 12. А калі разламаў 7 хлябоў на 4000, колькі поўных кашоў рэштак сабралі вы? Адказалі яму: 7. І сказаў ім: усё яшчэ не разумееце? Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, сённяшняе навучанне Езуса Хрыста вельмі радыкальнае. Езус патрабуе ад нас упэўненага адказа маіх адносін што да Бога. Чым я жыву, што ёсць у маім сэрцы? Чи я сапраўды прымаю яго навучанне? Сёння мы з'яўляемся сведкамі, як вучні разам з Езусам сядаюць у човен, каб плысці дзесьці далей. І вучняў пачынае турбаваць, што яны не падумалі, што яны з сабой узялі мала хлеба, што будзе ім недастаткова. Только один бохан хлеба мелі. Езус, напэўна, аб гэтым ведае. Вучні былі сведкамі розных цудаў Езуса Хрыста. Былі сведкамі незвычайных рэчаў, як Езус аздараўляў хворых, як Езус уцішаў буру, як Езус уваскрашаў памерлых. І ўрэшце яны былі сведкамі, як Езус размножыў хлябы, каб накарміць 1000 людзей галодных. Але як быццам гэта ўсё выляцела ім з галавы. Езус асцерагае іх перад аблудай фарысеяў, перад закваскай Ірада. Але яны, як быццам, выключылі Езуса са сваёй размовы. Яны збянтэжаныя. Пачынаецца, напэўна, сварка. Вялікі клопат паўстае. І вось Езус з жалем звяртаецца да сваіх вучняў. Чи ви мені простым языком, чи ви мене чуєте? Чи ж не былі сведкамі маіх цудаў? Чи яшчэ затвардзелыя сэрцы вашы? Маеце вочы і не бачыце, маеце вушы і не чуеце. Чи не памятаеце таго, што я ўчыніў? І гэтага яшчэ не разумееце? Не разумелі. І мы вельмі часта не разумеем таго, што
czynić Bóg dla nas. Jak Bóg chce wejść w moje życie, w życie każdego z nas, być u mojej codzienności, a my zaklapatane, może z powodu różnych spraw, tak samo może nieraz pełne kłopotu, co zrobić, bo u mnie to czy to nie wychodzi, nie otrzymuje. A Jezus przypomina, że On zawsze pobacz tych, kto Jego prosić. Czy zawsze my prosimy, kiedy my w kłopocie, aby dopomóże Jego? Kiedy my szczerze możemy сказать, Panie, dopоможи, bo ja ginu, bo ja potrzebuję Twojej łaski, Twojej nadziei. Tylko szczerze, nie wtedy, kiedy przychodzi jakaś niebezpieka, ale u той moment, kiedy ja jeszcze збираю się nešto zrobić. Boże, будь со мной. Дай мне силы, дай мне свои эмоции, bo Ty zawsze z tymi, kto Tobie ufaje, kto dowierza. Jezus nie odpichnął swoich uczniów, tylko ze zdziwieniem pyta, czy jeszcze nie rozumiecie. Czy my tak samo nie rozumiemy wielkiej Bożej łaski, jaka płynie z sakramentu chrztu, sakramentu bierzmowania. Kiedy On одаряє nas swoimi darami Ducha Świętego, umacowuje naszą wiarę, czy ja przyjmuję je, te dary? Czy ja rozumiem wielką moc sakramentu miłosierności, pojednania? Kiedy ja na nowo odrodzаю się do godności dzieci Bożych? Czy ja rozumiem wielką moc sakramentu, jakim my udzielniczаем i za chwilę otrzymaємо tę Bożą moc, ten chleb życia, jaki dopomaga mnie na drodze mojego szlaku do Ojca u niebie. Amen. Удячная Пану Богу за дары Его добрыни, узнесем до Его праз посредництва Иисуса Христа молитвы от потребах Костела и свету. Молимся за святый Костел, каб у покорным служении усім людям умацовывало Его заступництво святого Юзефа. Тебе просим. Молимся за супрацоўнікаў доброчинных организаций, каб ласкавы Бог даў ім патрэбныя сілы для далейшай працы. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія занядбалі рэлігійныя абавязкі, каб зразумелі, што Бог чакае іхняга навяртання. Цябе просім. Молімся за дзяцей бяздомных і пазбаўленых бацькоўскай апекі, каб знайшліся людзі, якія заменяць ім бацькоў. Цябе просім. Молімся у святой мшы, падчас якой выпамінаем імёна і назвіска тых, хто дарагі нашаму сэрцу, хто папярэдзіў нас над небеснай айчынай, каб міласэрны Бог прыняў іх да свайго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраных, каб мы ніколі не забывали дзякаваць Богу за ласки, якія атрымліваем ад Яго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Боже, Ты з міласэрнасці сваёй заўсёды выбаўляеш нас ад усялякага зла. Выслухай нашыя просьбы і май нас у сваёй апецы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Boże nasz Ojcze, prosím, przyjmij, gety chleb i
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, які ми ахвяруем Табе за души Твоих слугов, і як дав им ласку християнской веры, дай так само і узнагороду за тое, что яны жили згодно з ёю, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Амен. Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою навекі. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святай крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе,
Табе, Божойче усемагутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Мы атрымалі Духа Святого, які учыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ojcze nasz, który jest u niebie, święcися imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усього злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, да памажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Владаю, владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живешь и владарыш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим Перадайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Jezu, u serce Ty moim, radość zbawlenia mnie odkrył, stał dla mnie krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и душу чистой заховать. Волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не
Jezu, daj siły, wiedzi do Ojca mnie. Jezu, daj siły, wiedzi do Ojca mnie. Kab ja pognuся я у Його криниці. Jezu, daj siły, wiedzi do Ojca mnie. Jezu, daj siły, wiedzi do Ojca mnie. Kab ja кунуся я у Його криниці. Молимся. Ласкавый Божа, будь милосердный до Твоих померлых слухов, за яких мы принесли Тебе гэтую ахвяру. У сакраменте хросту Ты дал им удел у Твоим житті. Дозволим так само удельничать у вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звестував Панні Марії і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełno, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami
i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.